Навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Поздравляю вас с 75-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Мы не маглі інакш. Лукашенко заклікаў не асуджаць Беларусь за парад падчас эпідэміі. Ура! А ў Бабруйску, нягледзячы на затрыманне, адбыўся антыпарад. Всех же блогеров же посадили, всех же это уже активистов. А как мы будем жить дальше, люди? Как? По крупинках збираем звестки про COVID-19 у Беларуси. Потому что молчат. А потому что наш Александр Григорьевич это запретил говорить всем. Адзіны ў свеце парад на дзень перамогі адбыўся ў беларускай сталіцы. Нягледзячы на запрашэнне Александра Лукашэнкі, ніхто з-за мяжы з ягоных калегаў не прыехаў. Незважаючы на юбілейную дату і заахвочванне ўладаў удзельнічаць у імпрэзе, няшмат беларусаў выйшлі назіраць за парадам у час эпідэміі. Што акрамя тэхнікі хацеў усяму свету прадэманстраваць Лукашенко, раскажа Александр Попко. Сегодня в составе парадных расчетов лучшие и наиболее подготовленные военнослужащие. 3000 войскоўцаў, 150 боевых машинаў, 36 самолетов и вертолетов. Беларусь – адзіная постсоветская краіна, дзе 75-ю гадавіну перамоги над нацизмом отзначили парадом, подкреслил Александр Лукашенко. В этом обезумевшем, потерявшем ориентиры мире найдутся люди, осуждающие нас за место и время проведения этого священного действа. Хочу им сказать по-человечески: не торопитесь делать выводы, а тем более осуждать нас, наследников победы белорусов. У разгар пандемии COVID-19 на парад прыйшло ў шмат разоў менш людзей, чым звычайна. Тым не менш, на трибунах собраліся некалькі тысяч человек. Пераважная большасць без масок, у тым ліку ветэраны Другой сусветнай. Да нет, не боимся. Мы закаляем свой иммунитет и надеемся, что нас это не коснется. Во-первых, мы дистанцируемся от остальных людей. Для меня этот праздник очень светлый, очень... Я вчера весь вечер проплакала, когда смотрела фильмы, вспоминала рассказы бабушки, дедушки. Бабушка у меня была в детском лагере. Мы приехали из города Донецк, но временно мы живем в городе Минск. Очень печально, что в мире вот эти события с вирусом происходят, что не каждый город может отпраздновать такой великий праздник. Свята ў Менску адзначылі не толькі парадам, але і канцэртам на плошчы Перамогі. Не праводзіць масавых мерапрыемстваў у Менску некалькі разоў рэкамендавала Сусветная арганізацыя здароўя. Парад – гэта важны сімвал і палітычная справа. Таму пра адмену не можа быць гаворкі, неаднаразова адказваў кіраўнік Беларусі. Гэта парад пераможца. Пераможца ў гэтым сэнсе Лукашенко. Ён перамагае, ён дэманструе сваю перамогу. И что тут гадать, что тут анализовать? Это настолько видовочная речь. Александр Лукашенко ў военной форме у атачэнні чыноўнікаў і публікі ў Менску складаў контраст Уладзіміру Пуціну, які ў Маскве самотна ўсклаў кветкі да крамлёўскага вечнага агню. А вось популярная ў Расіі шэсцінесмяротны полк улады Менску забаранілі, спасылаючыся на складаную эпідэміялагічную сітуацыю. З гэтай жа прычыны 6 адмянілі і ў Віцебску. Нешматлікая акцыя прайшла толькі ў Берасці. Свята дало Александру Лукашенку нагоду паўшчуваць не толькі суседзяў з усходу, але і з захаду. Лукашенко чарговы раз абвінаваціў іх у фальсіфікацыі гістарычных фактаў Другой сусветнай. Але ці не фальсификация приписывания перамоги только СССР? Факты заключаются в том, что поставки по ленд-лизу начались амаль от самого початку после нападу Германии на Советский Союз. И по сутности без этих поставок было вельми тяжко Советскому Союзу. Ну, один простый факт. Операция «Багратион», вызволение Советской Беларуси в основном отбывалась на американских танках «Шерман».
На захадзе, як і ў Маскве, парадаў з прычыны пандэміі не праводзілі. У Францыі ды Брытаніі галовы дзяржавы ускладалі вянкі да помнікаў загінулых, а на Бранденбургскай браме ў Берліне з'явіліся словы удзячнасці воінам-вызваліцелям, у тым ліку па-беларуску. Пашчэрблены танкавымі гусеніцамі асфальт у Менску хутка пачысцілі камунальнікі. Якімі будуць наступствы параду для здароўя гледачоў, пакажуць бліжэйшыя тыдні. Александр Попко, Белсат. Адбыўся парад, але быў і антыпарад у Беларусі. На заклік вядомага блогера Сергея Ціханаўскага, які цяпер у зняволенні, у Бабруйску зладзілі альтэрнатыўную вайсковаму параду акцыю. Але яшчэ перад яе пачаткам адбыліся прэвентыўныя затрыманні актывістаў. Затрымалі і нашага аператара. Падрабязнасці у Віталя Бабіна. Антыпарад пратэсту, які ператварыўся ў пратэставы аўтапрабег. Нягледзячы на спробы ўладаў сарваць акцыю Бабруйску, да ўдзелу ў якой заклікаў блогер Сергей Ціханаўскі, дзясяткі кіроўцаў з'явіліся на вуліцах гораду, каб выказаць сваю нязгоду з правядзеннем масавай імпрэзы падчас пандэміі. Уже должны происходить какие-то перемены, а не то, что происходит у нас 26 лет. Все рады работать за те копейки, дорожат той копейкой, боятся, всех держат на предприятиях контрактами. Ад пачатку акцыя пайшла не паводле плану. Падпісанты YouTube-канал «Украіна для жыцця» планавалі пратэставаць на вуліцы Менскай, аднак яе цалкам перакрылі сілавікі. У выніку аўтапрабег зладзілі без арыштаванага Ціханаўскага. Кіроўцы сігналілі каля гіпермаркету «Корона» и на улице Интернациональной. Работы нет, ничего нет, сказать ничего нельзя. Если ты знаешь свои законы и тебя МВД забирает за просто так зачем тут тогда находиться, жить? Всех же блогеров же посадили, всех же уже активистов. А как мы будем жить дальше, люди? Как? І сапраўды ўжо праз некаторы час пасля акцыі пачаліся затрыманні з удзелам АМАПу. Агулам каля 20 асобаў адвезлі ў міліцыю. Забіралі і тых, хто сёння планаваў пакарміць бабруйскіх голубоў. А блогер Дмітрий Тимофеев нават паспеў зняць уласнае затрыманне ў жывым эфіры. Я большой, дайте ногу поверну, секунду, дайте секунду, я выхожу. З антыпараднага пратэсту Белсат планаваў зладзіць відэатрансляцыю, аднак яшчэ перад пачаткам акцыі нашага аператара Александра Баразенку міліцыянты адвезлі ў Пухавіцкі Раус. Нібыта праз пытанні, якія ўзніклі пры аглядзе ягонага аўтамабіля. Якія падазрэнні можа выклікаць аўтамабіль, які набываўся новым у афіцыйным аўтасалоне, я не разумею. Гэта все прабіваецца літаральна цягам 3 хвілін. Гэта маглі прабіць самі даішнікі пры жаданні. Таму для мяне відавочна, што у іх была мэта проста пратрымаць мяне некалькі гадзінак, каб не даехаў. Затрыманні ды арышты прыхільнікаў блогера Сергея Ціханаўскага, які заявіў аб сваім намеры браць удзел у прэзідэнцкіх выбарах, працягваюцца ўжо некалькі дзён запар па ўсёй краіне. Агулам праз суды і пастарункі прайшлі ўжо некалькі дзясяткаў падпісантаў «Украіны для жыцця». У изолятары застаюцца і нашыя калегі Михаил Аршынскі і Зміцер Лупач, якія асвятлялі сустрэчы з блогерам. Віталь Бабін, Белсат. У Беларусі Мінздароўя зарэгістравала больш за 22 тысячы інфікаваных. Паводле афіцыйнай статыстыкі памерлі 126 чалавек. Дзе COVID-19 наступае, а дзе адступае, распавядзе Ірына Дарафейчук. Пінская цэнтральная больніца учора пачала працу ў рэжыме інфекцыйнага шпіталю. Такі ж інфекцыйны шпіталь дзее і на базе Столінскай раённай больніцы, дзе паводле стану на 7 траўня лячыліся 146 пацыентаў з дыягназам пнеўманія. Пры гэтым станоўчых тэстаў на COVID-19 у раёне зарэгістравалі 107. Цэнтралізаваных дзяржаўных захадаў змагання з каронавірусам усцяж няма, як няма і дакладнай інфармацыі пра эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне. Потому что молчат. Потому что наш Александр Григорьевич это запретил говорить всем. Если бы мы знали, то люди бы серьезнее к этому относились и могли бы по-другому себя вести, как-то обезопасить себя. Засцерагальныя захады ў краіне па-ранейшаму носяць характар асобных ініцыятываў. Беларуская федэрацыя футболу перанесла матч першай лігі паміж Гомлем і Дзяржынскім арсеналам праз падазрэнне на каронавірус у аднаго з гульцоў. Беларусь застаецца адзінай краінай Еўропы, дзе працягваюцца футбольныя турніры. Але
каманды ў краінах, дзе паслабляюць карантинныя меры, ўжо пачалі трэнаванні. ФІФА распрацавала новыя часовыя правілы гульні. Між іншага, камандам дазволяць рабіць санітарныя перапынкі падчас матчу і 5 заменаў замест 3. Бундесліга Нямецчыны стане першай буйной еўрапейскай лігай, якая адновіць гульні. Матчы ў ёй пачнуцца 16 траўня. Сусветная арганізацыя здароўя ў змаганні з інфекцыяй заклікае да салідарнасці. Вырашальным фактарам перамогі над ВОСПай стала глобальная салідарнасць. Такая ж салідарнасць, заснаваная на нацыянальным адзінстве, патрэбная цяпер, як ніколі, каб перамагчы COVID-19. Вынікам ВОСПы была не толькі ліквідацыя хваробы. Гэта была дэманстрацыя таго, што калі свет аб'ядноўваецца, магчыма ўсё. Да скаардынаваных дзеянняў заклікае і Еўракамісія. Праз пандэмію каронавіруса краінам шэнгенскай зоны рэкамендуецца працягнуць абмежаванні на ўезд у Еўразвяз да 15 чэрвеня. Сітуацыя застаецца няўстойлівай як у Еўропе, гэтак і ў свеце, падкрэслівае інстытуцыя. У шэрагу еўрапейскіх краінаў распачынаюцца турыстычныя сезоны. Балгарыя з 13 траўня здыме забарону на турыстычныя паездкі па краіне і пачне адкрываць гатэлі. На пачатку наступнага тыдня чакаюць першых турыстаў і гатэлі Сербіі. Аўстрыя плануе адкрыць мяжу з Нямецчынай, а Літва, Латвія і Эстонія паслабляюць абмежаванні пры перамяшчэнні паміж краінамі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Замест гастроляў і радасці, якую меўся падарыць маленькім гледачам цырк Шапіто, паўстала праблема. Як выжыць? У жывёлінаў заканчваецца корм. З вёскі навінкі, што на Случчыне, Наста Каханович. Что, Гюльчатарь, Зульфия? Вкусное сено, да? А морковочка? Ну так. 2 вярблюды з экзатычнымі імёнамі цяпер маглі б гастраляваць па Беларусі. Прыватны цырк Антрэ меў пачаць гастрольны сезон яшчэ ў сакавіку, але праз эпідэмію невядома, ці ўвогуле сёлета адбудуцца выступы. Есть города, где мы задерживаемся на 2 недели. В основном по неделе в городе. То есть на сегодня мы бы уже порядка 20-25 представлений бы дали. Без выступаў і доходу ў бядзе апынуліся і жывёліны. Кармавыя запасы ўжо канчаюцца. У меня все поголовье съедает около где-то 50-60 килограммов овощей каждый день. Килограммов 100 сена и овса килограммов 15-20. Это основной корм. Таму кіраўнік цырку просіць дапамагчы пракарміць жывёлу. Морква, капуста, бурак – тое, чым звычайна харчуюцца цыркавыя жывёлы. Але за адсутнасці выступаў і эканамічных цяжкасцяў іх рацыён скараціўся прынамсі на траціну. У цырку Антрэ некалькі відаў жывёлы – пітоны, поні, аслы, насухі, а таксама 10 каралеўскіх пудзеляў. Для них это привычный трюк, так как мы постоянно репетируем, постоянно поддерживаем форму. Стоп, дальше нету. У рацыёне сабаку каша, садавіна і перадусім мяса. Сами то как сами. Мы, в принципе, можем и на диете посидеть. Это такое. А им же не объяснишь, что мяса не будет. Поэтому мясо у них в рационе обязательно должно быть. 4,5 килограмма это на одно кормление в день уходит. На просьбу кіраўніка цырку адгукнулася мясцовае сельскагаспадарчае прадпрыемства і нямала жыхароў. Некалькі разоў за дзень люди привозят корм жывёле. Вот вчера, сегодня проехали, собрали. Что смогли, то купили, как говорится, по дороге, говорю, пока ехали, говорю, вот по магазинам это все собрали, забросили и решили сюда приехать. Ну и заодно внучку маленькую привезти, показать, какие животные есть. Калі адновяцца выступы, невядома. Цыркавая сям'я пакуль шукае іншы заработак і дзякуе ўсім, хто дапамагае пракарміць жывёлінаў. Наста Каханович, Белсат. Дзень сканчэння Другой сусветнай вайны – гэта перадусім дзень памяці, ушанавання ахвяраў вайны і яе герояў. Еўрапейскія краіны адзначаюць гэты дзень 8 траўня, калі капітулявала Нямецчына. Як еўрапейскія лідары без пампезнасці, парадаў і аркестраў ушанавалі падзею, пабачым у сюжэце без каментара.
Напрыканцы выдання традыцыйна прагноз надвор'я, а пасля аб'ектыву навіны падобныя да жартаў і жарты падобныя да навінаў. Блогеры Нехта і Ціхановскай здымуць серыял пра дасягненні Лукашэнкі. Пра гэта пабачым у вечаровым шпіле. Я ж развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага.